Кніга прарока Езекііля, раздзел 9. І я пачуў, як закрычаў ён моцным голасам, кажучы: «Наблізіліся выпрабаванні да горада, і хай кожны мае ў руцэ сваёю зброю». І вось прыбло 6 мужоў дарогай ад верхняй брамы, што глядзіць на поўнач, і кожны са зброяй у сваёй руцэ. Між імі таксама быў адзін чалавек, апрануты ў ільняныя шаты і з пісарскай прылады на сцёгнах сваіх. І ўвайшлі яны і затрымаліся перад ахвярнікам медным. І слава Бога Ізраэля паднялася з-над херубінам, на якім знаходзілася, да парога дома, і паклікаўшы чалавека, апранутага ў ільняныя шаты, які меў пісарскую прыладу на сцёгнах сваіх, Господ сказаў яму: «Прайдзі праз сярэдзіну горада, праз сярэдзіну Єрусаліма і напішы «Тау» на лбах мужчын, якія ўздыхаюць і бядуюць дзеля ўсіх агіднасцей, што ў ім адбываюцца». І да іншых сказаў так, што я пачуў: «Ідзіце за ім па горадзе і забівайце. Хай вока ваша не шкадуе, ані не спачувайце, старога, юнака і дзяўчыну, і немаўля, і жанчын забівайце ўшчэнт. Не дакранайцеся, аднак, да ніводнага чалавека, на якім убачыце тау. І пачынайце ад маёй святыні». І пачалі яны ад тых старцаў, якія стаялі перад домам. Потым сказаў ён ім: «Апаганьце таксама дом, панадворкі яго закідайце трупамі, выходзьце». І выйшлі яны, ды забівалі тых, хто быў у горадзе. Потым сказаў ён ім: «Апаганьце таксама дом, панадворкі яго закідайце трупамі, выходзьце». І выйшлі яны, ды забівалі тых, хто быў у горадзе. І калі забойства скончылася, я застаўся сам і ўпаў на твар свой і так маліўся ў голас: «О Божа, Господі, ці хочаш такім чынам вынішчыць усю рэшту Ізраэля, выліваючы сваё абурэнне на Єрусалім?» І сказаў ён мне: «Злачыннасць дому Ізраэля і Юды занадта вялікая, і зямля напоўнілася крывёю, і горад напоўніўся несправядлівасцю. Кажуць бо яны: Господ пакінуў гэтую зямлю, Господ не бачыць. Дык і маё вока не пашкадуе, і не злітуюся. Адказнасць за іх паводзіны я ўскладу на іх галовы». І вось той чалавек, які быў апрануты ў ільняныя шаты з пісарскай прыладай на сцёгнах сваіх, паведаміў у адказ: «Я зрабіў, як ты загадаў мне».